Першы раз я апынуўся на людзях у лютым 2024 года. Это быў мой першы публічны выступ, калі я сказаў сваё імя, прозвішча і тое, што я зрабіў. Я вось стаяў вот так, і на рускай мове я сказаў: «Здравствуйте, уважаемый апелляционный суд Белграда». Праз 10 месяцаў я быў у радыкальна іншай сітуацыі. Я стаяў на сцэне залы швейцарскага люцэрна і мовіў ужо па-ангельску. Good evening, ladies and gentlemen. Right now I'm pretty sure that you're asking yourself, who is this guy? І вось зараз, нарэшце, больш чым праз год, я атрымаў магчымасць сказаць: «Вітаю вас, мае родныя беларусы». Дзеля мяне гэта быў доўгі шлях, вось гэтыя все словы былі ў маёй галаве. І нарэшце мы пабачыліся ўжывую. І ведаеце, калі б не выдак, я б тут жывым, напэўна, і не стаяў. Таму дзякуй вам вялікі, шчыры дзякуй за тое, што вы мяне выратавалі. Who is this guy? Кто я для вас таки? Мы не знали друг друга до прошлого лета. И до этого лета тоже не знали. Я быў абсалютна схаванай персонай, чалавекам у цені, усю праўду, пра якога не ведалі нават некаторыя блізкія сябры. Спартовец Созбай, мой сябра, які зараз знаходзіцца ў гэтай зале, ён называў мяне неулавімы мсціцель. Я нават зараз пазначаны так у яго тэлефоне. Але калі чалавек апынуўся ў бядзе, то няма ніякай розніцы, хто ён такі, знакаміты ці не. Беларуса трэба было ратаваць, і мы гэта зрабілі. Владзімір Маляўка, таленавіты беларускі дызайнер, зрабіў налепку «Андрей гнёт сістэму». Так вось я хочу сказаць, што мы з вамі разам сагнулі дзве сістэмы – сербскую і лукашэнкаўскую. Мы перамаглі. І гэта не цуд, абсалютна не цуд. Гэта наша нацыянальная адметнасць, на мой погляд, бо яна ў нас ёсць. Але гэтую адметнасць трэба яшчэ мацаваць, бо сярод нас таксама ёсць тыя самыя 3%. Дык вось, калі я сядзеў за кратамі з іншаземцамі, яны мяне пыталі: «Хто вы наогул такія беларусы, у чым ваша адметнасць?» Шчыра кажучы, спыталі б яны мяне нешта больш простае, бо мы шукаем нашу адметнасць стагоддзямі, і я не такі вялікі эксперт у гэтым. Але у мяне было шмат часу, каб над гэтым паразважаць, і я, здаецца, нешта знайшоў. Нешта такое, калі беларус, беларусу, беларус. Я вось думаю, а што было б, калі б на маём месцы апынуўся нармальны беларус? Бо я ж не нармальны. Такі звычайны беларус, які саромеецца камеры, не мае досведу, як даваць інтэрв'ю, не мае досведу, як размаўляць з паліцэйскімі і дыпламатамі, весці сацыяльныя сеткі, які, хутчэй за ўсё, яшчэ і маральна зламаны. Я мяркую, што, канешне, быў бы гамон, але вось тут патрэбна наша салідарнасць і дапамога. Таму што, ведаеце, я хачу, каб мы ўсе ядналіся і рабілі ўсё магчымае і немагчымае, каб ратаваць сваіх. Не чакаючы, што паранены чалавек будзе налева і направа паказваць свае раны ці вымаліваць дапамогу, бо параненаму цяжка і так. Я часта бяру прыклад з Ізраіля. За жыццё свайго грамадзяніна яны гатовыя зрабіць і аддаць усё. Што гатовыя аддаць мы? Гэта цяжкае балючае пытанне, якое датычыцца і нашых палітвязняў. На што мы гатовыя пайсці, каб вызваліць закладнікаў? Тут таксама патрэбная наша салідарнасць. Для мяне жыццё і лёс кожнага беларуса, кожнага чалавека – гэта найвялізная каштоўнасць. Ды і наогул жыццё чалавека – гэта найвялізная каштоўнасць. Я ведаю зараз гэта як ніхто іншы, бо я амаль што гэтае жыццё не страціў. Пра салідарнасць, і гэта не міф, я ведаю яшчэ з нашых каранёў. Як казала мая бабуля, разам і бацьку біць лягчэй. Бараніваць Бог біць роднага бацьку, але мы ведаем каго. Таму, даражэнькія,
Трымаемся адзін аднаго, і я ўпэўнены, што так мы пераможам. Нават калі вы стаміліся, мы ўсе стаміліся, але, паслухайце, гэта нармальна, жыццё нас да такога не рыхтавала. Яшчэ я прагну дзеля кожнага з нас свабоды, і гэта вельмі важная тэма. Свободы размаўляць на родной мове, свободы разговаривать на любом другом иностранном языке, чтобы выходить за границы локальной бурбалки. Например, AI в социальных сетях не дружит с белорусским, но зато мы дружим сами, белорусы, с AI и другими языками. We need freedom to speak in any available language to spread information about our Belarus around the world. Потому что только международное сообщество может дать нам достаточно сил и ресурсов для победы. Потому что разом и батьку бить лягчэй. Мне вельмі баліць за нашу свабоду. Вельмі баліць. Потому что гэтай свабоды с кожным днём становіцца ўсё меней. Беларусы ўнутры сваёй краіны не свабодныя зусім. Але беларусы ў выгнанні таксама не свабодныя. Вот амаль все ў гэтай зале людзі, ну будзем шчырыя, вы не свабодныя. З кожным днём усё больш і больш. Я таксама. Звычайны паляк, літовец, серб наўпрост зараз паляціць па справах ці вандраваць у Турцыю, Марокко, Індыю, Афрыку, сотні іншых краінаў. А куды можам спакойна паехаць мы? Нам намалявалі мапы, якія дакладна паказваюць, наколькі прыкра мы абмежаваны ў сваіх чалавечых правах. Всеобщая декларация прав человека, 1948 год, статья 13. Каждый человек имеет право свободно передвигаться и выбирать себе место жительства в пределах каждого государства. Мы згубілі сваю краіну не назаўсёды, я ўпэўнены, але пакуль згубілі. Але зараз мы губляем іншыя краіны свету. Глобус дзеля беларусаў чамусьці іншы, чым для другіх людзей. Ён робіцца маленькім, але чаму? У чым мы вінаватыя? Можа быць, мы нацыя, якая не вартая свабоды? Я так не думаю. Невялічкая па міравых маштабах, нікому не патрэбная аградыктатура зрабіла несвабоднымі беларусаў унутры краіны і зараз распусціла свае шчупальцы па ўсяму міру, па ўсяму свету. Гэта абсурд, з якім мы ні ў якім разе не павінны мірыцца. Даражэнькія мае палітыкі, калі мы дамовіліся з Сербіяй, і яна мяне адпусціла, то і з іншымі краінамі мы можам дамовіцца, каб беларусаў ніхто не чапаў. Ці мы не верым самі ў сябе? Я веру. У 19-20 стагоддзі яўрэям дазвалялі знаходзіцца толькі на пэўных тэрыторыях, а іншыя месцы і краіны былі для гэтай нацыі пад забаронай. Черта аседласці. Мы чыталі гісторыю, мы з вамі адукаваныя, і мы не можам паўтарыць памылак прошлага. Я лічу, што ніякай для беларусаў черты аседласці. Я не пагаджуся на гэта ніколі. Я згубіў сваю свабоду, але я знайшоў нашу адметнасць. Я ўпэўнены, што я яе знайшоў. Гэта вельмі высокі кошт, але інакш я, напэўна, не ведаў бы, на што я спасобны і на што спасобны вы. Калі паглядзець праўдзе ў вочы, то кожны з вас таксама за нешта заплаціў. Я хачу, каб кожны з вас разабраўся і знайшоў за што. Я дакладна ведаю, што мы моцныя. Не на словах, а на справах. Мы рэальна можам. І мы, беларусы, вартыя большага. Мы вартыя, перш за ўсё, свабоды. І мы вартыя людзьмі звацца. Жыве Беларусь!